адкуль пайшло свята. Шановныя, сёння Радыё Марыя завітала у катэдру Менскую, і мы будзем размаўляць у гэтай праграме пра ўспамін на свяцейшага імя Панны Марыі, які вельмі хутка будзе святкаваць каталіцкі касцёл 12 верасня. Дарэчы, гэты ўспамін, гэтае свята, а сёння мы для вас падрыхтавалі цікавую размову. Хадзем хутчэй. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами я, Анастасія Аўдзевіч, і гэта «Адкуль пайшло свята». І сёння мой суразмоўца, вы яго ўжо, напэўна, бачылі па папярэдніх праграмах, тады вы былі дыякан? Так. А зараз я ўжо вас вітаю як ксяндза Александр Шаманскі. Хвала Христу. Навекі хвала. Мы знаходзімся ў велічнай і прыгожай катэдры горада Менска. Гэта архікатэдральны касцёл, так. Імя Найсвяцейшай Панны Марыі. І тут мы, канешне, не выпадкова, бо і размаўляць мы будзем пра ўспамін Найсвяцейшага імя Марыі. Так, дакладна. А мы ўжо з вами абмяркоўвалі, што кожны чалавек кранаецца Марыі. Былі выпадкі, былі нейкія там акалічнасці жыцця, калі мы звярталіся, атрымоўвалі адказы. І Марыя, яна блізкая нам усім. І вельмі цікава, вось я так задумалася, што амаль што кожны верны каталік кожны дзень узгадвае яе імя. Бо пачынаем мы свой дзень з «Святай Марыя». Так, з яе імя. І я маю да вас вось такое пытанне. Марыя, яе ж так назвалі бацькі. Так, безумоўна. Гэта быў ей нейкі такі іх асабісты выбар? Ці хтось іх наткніў? Распавядзіце, калі ласка, гісторыю вось гэтай маленькай дзяўчынкі, якая нарадзілася ў старых бацькоў. Вось чаму яна сталася Марыяй? Калі мы з вамі звернемся да старажытнага габрэйскага права, закону Маісея, менавіта, то ўбачым, што па традыцыі, калі нарадзілася дзіця, то пасля 15 дзён з моманту яго нараджэння яму павінны былі даць імя. І вось у гэты момант да святых Яўхіма і Ганны звяртаецца пан Бог усімагутны і дае такі слушны наказ: назавіце вашу дачку іменем Марыя. Марыя, ці ў тыя часы гэта імя гучала так жа, як і сёння? Ці, магчыма, былі нейкія акалічнасці? І гэта мы ўжо так з цягам часу, праз стагоддзі, вось прамаўляем Марыя. Ну, увогуле, традыцыя перакладу, традыцыя моўная – гэта складанае і цяжкае пытанне для ўсіх філолагаў, лінгвістаў, гісторыкаў, не ведаю. Асаблівым чынам для перакладчыкаў Бібліі. Ведаеце, падчас вучобы на гістарычным факультэце адзін прафесар, гісторык выбітны, сказаў, што вось пэўная група лінгвістаў узяла за прыклад верш на кітайскай мове. Яна яго пераклала, за прыклад, на мову ангельскую, з ангельскай на французскую і з французскай зноў на кітайскую. Выявілася, што параўналі гэта з першапачатковым варыянтам і ўбачылі, што атрымалі абсалютна два розных верша. Калі мы з вамі звернемся да габрэйскай традыцыі, арамейскай традыцыі, то хутчэй за ўсё менавіта яе называлі Міріям ці Марія, то есть розныя інтэрпрэтацыі. Па гучанню вельмі сагучна з Марыя. Да, безумоўна. Але сучасная інтэрпрэтацыя гаворыць, што гэта імя сучасную мову кажучы Марыя. Отец Александр, кожнае імя яно штосьці прамаўляе, так? Вось Анастасія у вас кросшая, а Марыя яно штосьці прамаўляе? Так, вы задалі пытанне, так задумаўся, што ж азначае Александр? Пераможца, калі я не памыляюся. Згодзін. І зноў жа, тут нам на дапамогу прыходзяць розныя традыцыі, бо старажытны габрэйскі свет – гэта свет розных моўных дыялектаў, мы можам так параўнаць, што было характэрна ўвогуле для многіх народаў старажытнага ўсходу. І тут ёсць хрысціянскі падыход да гэтага пытання і, скажам так, нехрысціянскі. Вось нехрысціянскі падыход, які вывучае карані, меў меркаванне, што Марыя, Мірія, Маріям ад габрэйскага караня быць горкім. Ці іншая інтэрпрэтацыя каханы, улюбёная, не ведаю, як гэта сказаць. Хрысціянская інтэрпрэтацыя менавіта гаворыць, што імя Марыя азначае панна.
то бок яе імя перакладаецца як гаспажа панна. Да, на рускую мову так. Ці Марыя была ў тыя часы, вось гэтае імя штосьці такое вельмі неадназначнае, ці гэтае імя яшчэ сустракалася звязана было з іншымі жанчынамі, скажам так. Ці ведае гісторыя, Біблія, якіх-небудзь яшчэ Марый, ці ўвогуле толькі панна Марыя атрымала гэта імя? Ну, і зноў жа, паколькі мы гаворым пра габрэйскую дзяўчыну, да, то яе імя было даволі папулярным, як, напрыклад, у сучасным свеце імя Александр, Анастасія. І стары запавет тут можам узяць за прыклад родную сястру Маісея, якую звалі таксама Марыя. Новы запавет – гэта Марыя Магдалена, Марыя Клеопава, Марыя маці евангеліста Марка, напрыклад. То бок былі яшчэ Марыі. Да, безумоўна. Гэта не было некае выключнае імя. Да, безумоўна. З цягам часу, вось мы з вамі нават размаўлялі пра марыйную пабожнасць. Яна павялічвалася, так, усё больш хрысціян далучалася вось да гэтай марыйнай такой пабожнасці. Ці распаўсюджвалася імя Марыі? Як яно было звязана з гэтай пабожнасцю? Ці ўвогуле, наадварот, можна казаць, што імя ніяк не было звязана, а мы кажам менавіта пра Багародзіцу? Ну, безумоўна, калі мы гаворым пра панну Марыю, мы гаворым, што яна Багародзіца, бо гэта ўсё звязана з сабой канкрэтна, дакладна. Але паглядзіце, чаму касцёл каталіцкі, напрыклад, калі хрысціць дзіця ці дарослага чалавека, ці канфірмуе яго, бяжмуе, яно дае чалавеку імя, да? Бо чалавечае імя азначае годнасць асобы. І калі мы паглядзім ввогуле на традыцыю касцёла, на традыцыю хрысціянства, то марыйная пабожнасць яшчэ сама па сабе бярэ пачатак з 4 стагоддзя, да? Калі вось гэты быў выдадзены міланскі эдыкт, на аснове якога хрысціянства стала ў старажытнай рымскай імперыі рэлігіяй, канфесіяй, якой не мае пераследу, як было раней, напрыклад, пры імператары Нероне, як, за прыклад, можна ўзяць. І пасля мы ў касцёле сталі задавацца пытаннямі, хто такі Езус Хрыстос? Да, зараз, безумоўна, нам даволі проста ўзяць падручнік па дагматыцы, прачытаць, што ён сапраўдны Бог, сапраўдны чалавек, воля Божая, воля чалавечая, як яны паміж сабой узаемадзейнічаюць, да? А на той момант гэта пытанні, на якія тэолагі, яйцы касцёла шукалі адказ. І, безумоўна, калі тут было ўсё зразумела, што Езус Хрыстос сапраўдны Бог, то сапраўдны чалавек. Ага, чалавечая асоба, чалавечая натура. Адкуль ён узяў чалавечае цела? Менавіта ад Найсвяцейшай Панны Марыі, ад сваёй маці. І вось і гэта было пачаткам распаўсюджвання менавіта звяртання ўвагі касцёла, хрысціянскага свету, на асобу Панны Марыі. І калі мы кажам пра асобы, мы, безумоўна, гаворым пра імя. Мы не можам гэта казаць. Да? Мы не кажам пра чалавека асоба. Асоба спалучана з іменем, да? З імёнамі. Тут ўсё дакладна і канкрэтна трэба узгадваць і казаць. І калі паглядзім далей на гісторыю касцёла каталіцкага, то мы ўбачым, што адносна Панны Марыі ўзнікалі розныя дыспуты. Да? Можам узгадаць школу дамініканцаў, школу францысканцаў. І ўсё гэта, безумоўна, вось гэтыя пытанні, якія ўзнікалі, яны былі канкрэтна спалучаны з культам Найсвяцейшай Панны Марыі ў хрысціянскім свеце, дакладна ў касцёле каталіцкім. Калі мы вось кажам пра каталіцкі касцёл вельмі шануе Марыю. Да, безумоўна. Ці ўсе хрысціянскія канфесіі далучаюцца да каталіцкага касцёла ў шанаванні Найсвяцейшай Панны? Ну, тут асаблівым чынам часам прадстаўнікі некаталіцкіх канфесій, магчыма, крытыкуюць касцёл каталіцкі за тое, што мы вельмі шмат увагі надаем Найсвяцейшай Панне Марыі. Але калі мы з вамі прачытаем усе каталіцкія дакументы, пастановы сабораў першага ватыканскага, другога ватыканскага, то ўбачым, што культ Марыі, марыйная пабожнасць заўсёды мае хрысталагічны характар. То есть, такім чынам мы праз Панну Марыю прыходзім да яе сына Езуса Хрыста. Таму тут вельмі важна, чаму касцёл каталіцкі заўжды падкрэслівае Панну Марыю, да? Бо калі да яе звярнуўся анёл Пана, арханёл Габрыэль з пытаннем, да, то есть ты зачнеш ад Духа Святога, народзіш сына, дасі імя яму Эмануэль, што азначае з намі Бог, да, і ён спытаўся, ці жадаеш ты гэта? І яна сказала,
Так. І вось гэта так, яно мае вельмі вялікае значэнне. Да, безумоўна, дагматыка, навука Касцёла слушна гаворыць, што мы атрымалі збаўленне менавіта дзякуючы ахвяры Езуса Хрыста на крыжы і, безумоўна, дзякуючы яго любові, Божай любові да нас. Але праз так Марыі пачаў спаўняцца Божы план адносна збаўлення чалавека. Гэта, ведаеце, гэта як, калі мы пагаворым пра канкрэтнага хрысціяніна. Збаўляе яго хто? Хто? Пан Бог. Праз сваю любоў, але патрэбна таксама воля чалавека, бо пан Бог ніколі не будзе дзейнічаць супраць волі асобы. А вось нават загатавала гэтае пытанне і вельмі баялася яго так не забыць запытаць. Калі рос культ Марыі, ці можна параўнаць вось так неяк казаць, што і вось гэтая павага да найсвяцейшага імя яна таксама павялічвалася? Да, безумоўна, мы з вами можам узгадаць, напрыклад, То бок я маю на ўвазе тое, што Марыя гэта было ўжо не проста нейкае жаночае імя, то калі мы кажам найсвяцейшая там панна ці Багародзіца, мы разумеем, пра каго ідзе размова. І калі мы кажам гэта ж Марыя, то бок мы сэнсуем, што гэта Багародзіца. Ці ішлі яны так паралельна адзін аднаму, ці павялічваліся яны побач вось гэтых такі? У старажытным свеце мы з вами можам узгадаць дамініканскую літанію, да? Гэта нейкім сэнсе аналаг сучаснай літаніі латаранскай, у якой згадваюцца розныя тытулы на свяцейшай панны Марыі і прынамсі яе імя. Таксама зараз можам узгадаць радыё Марыя, да? То есть легіён Марыі, да? То есть таксама пэўныя знакі, сімвалы пашаны да Найсвяцейшай панны Марыі і да яе імя. Таксама ёсць пэўна духоўная адопцыя, калі чалавек на працягу 9 месяцаў моліцца аб нараджэнні дзіцяці, каб яно добра нарадзілася. І, безумоўна, гэта ўсё адбываецца пад патранатам Найсвяцейшай панны Марыі. І імя, безумоўна. Калі ў нас ужо ідзе гаворка пра найсвяцейшае імя панны Марыі, я хачу запытаць вось такое. Мадонна і Марыя гэта адно і тое ж ці не? Марыя, звычайна, гэта імя. Мадонна – гэта тытул ад італьянскай мовы «мі». Это «моя», і «дона». «Дона» – гэта і «дона» – панна. То есть гэта «моя панна». І, звычайна, калі мы кажам пра вось тытул Найсвяцейшай панны Марыі Мадонна, то яна выяўляецца як Дзева Марыя з дзіцяткам Езуса. Гэта пэўная ікона, якую мы можам убачыць у сучасным мастацтве, дарэчы. То бок за нашай спіной таксама Мадонна. Да, безумоўна. Без младзенца Езуса. Марыя – гэта толькі жаночае імя, ці ўсё ж такі можа быць яшчэ і мужчынскім? Ведаеце, калі я быў дыяканам, аднойчы да нас у закрыстую прыйшла жанчына адна і папрасіла запісаць імшу за Геннадія. Ну, я запісаў Геннадій. Ведаеце, яна кажа, не Геннадій, як жанчына, жаночае імя. Так здзівіўся, першы раз у сваім жыцці чуў, што Геннадій жаночае імя. І Марыя, звычайна, калі бы мяне пыталіся, што Марыя мужчынскае ці жаночае імя, я б сказаў, што, напэўна, гэта толькі жаночае імя. Але калі мы паглядзім традыцыю касцёльную, традыцыю сучаснага света, то убачым, што Марыя была складковую часткаю імені мужскога. Напрыклад, мы можам з вами узгадаць Людовіка Марыя де Монтфора, каталіцкага святара з 18 стагоддзя, прынамсі, які быў у нейкім сэнсе, можна так назваць правадыром марыйнай пабожнасці, дарэчы, марыйнага культу. Альфонс Марыя Лігоры, заснавальнік ордэна рэдэмптарыстаў. 20 стагоддзе гэта святы Максімілян Марыя Кольбы. Прычым, дарэчы, калі вось паглядзець на гэтых асобаў, то іх жыццё, іх дзейнасць была менавіта вельмі так цесна спалучана з Найсвяцейшай паннай Марыі. Тут прыклад Максіміляна Марыя Кольбы, калі ён вучыўся ў Рыме, ў Грыгорыянскім універсітэце на факультэце тэалогіі і філасофіі, ён убачыў, што ў Рыме яго гэта моцна здзівіла, былі такія антыпапскія настроі. І вось ён вырашыў заснаваць такое таварыства рыцары без аганы, дарэчы, прысвечаны пані Марыі, і рабіў пэўна такія публічныя маніфестацыі, дзе з братамі, францысканцамі, з простымі вернікамі пабожнымі хадзіў па Рыме, з хароўбамі, якія былі прысвечаны Найсвяцейшай панны Марыі. І гэта было здзейснена ў мэтах абароны касцёла каталіцкага і аўтарытэта папы ў сучасным свеце. І са светскіх мы можам узгадаць Эрік Марія Ремарк.
То бок кожны, хто жадае, можа ўзяць такое другое імя сабе. Да, І гэта нават я чытала, што ў Германіі зацверджана законам. Да, безумоўна. Сёстры назарытанкі, калі вступаюць у ордэн назарытанкаў, яны вельмі часта, магчыма, пастаянна не ведаю, прабачце, бяруць сябе другое імя менавіта як Марыя. Калі мы ўжо размаўляем пра імя Найсвяцейшай Панны Марыі, мы ўжо ведаем, што ёсць культ, як ён пашыраўся, а як жа паўстала свята? У нашым выпадку гэта ўспамін. Ці можам мы неяк так гістарычна углубіцца ў стагоддзі, сказаць, дзесьці прыкладна ў гэтых стагоддзях упершыню ўжо вылучылі, што мы абярэм нейкі асобны дзень і будзем гэты дзень шанаваць імя Марыі. Ну, усё пачалося, безумоўна, з 16 стагоддзя, калі не памыляюся, гэта 1513 год, гэта Гішпанія, адна з дыяцэзій, дзе было такое правіла святкаваць імя Найсвяцейшай Панны Марыі. Амаль што праз 170 гадоў, у 1685 годзе, калі не памыляюся, папа рымскі Інакенцій XI робіць гэта свята абавязковым у касцёле каталіцкім. Паўсюдны ўжо свята імя Панны Марыі. 20 стагоддзе гэта яно святкавалася ў першую нядзелю пасля нараджэння Езуса Хрыста. А папа рымскі Пій X, зноў жа, прабачце, калі памыляюся, у 1911... Не памыляйцеся. Цудоўна. У 1911 годзе робіць гэта свята 12 верасня. І зараз у касцёле каталіцкім гэта ўзначаецца як успамін. То бок, калісьці гэта была ўрачыстасць, а зараз гэта будзе успамін. І мы будзем святкаваць успамін. Да, імя. А у катэдры імя Найсвяцейшай Панны Марыі гэта будзе не ўспамін? Гэта будзе што? Ну, гэта тут у нас плануецца і парафіяльны фэст, але перадусім у літургічным вымярэнні гэтага свята, успаміну, прабачце, гэта будзе для нас пэўная ўрачыстасць. Парафіяльная ўрачыстасць, бо наш касцёл носіць тытул імя Панны Марыі, да? Таму ёсць такая літургічная традыцыя. Гэта не толькі датычыць нашага касцёла, калі касцёл адзначае сваё патранальнае свята, свой тытул, да, то ёсць магчымасць атрымаць адпуст. Гэта, каб яго атрымаць, трэба быць у стане свячальнай ласцы, гэта не мець прывязанасці да цяжкога граху, прыняць святую камунію, памаліцца ў інтэнцыях папы рымскага і ўжо ахвяраваць гэты адпуст за сябе ці за адну любую душу, якая церпіць у чыстцы. Чаму 12 верасня менавіта? Вы гэта ўзгадвалі у такой прыватнай бяседзе, бо гэта звязана з адным лістом, які напісаў кароль. Да, гэта, магчыма, мне Ян Сабескі. Да, гэта пасля таго, як адбылася ў Еўропе вельмі такая гучная, слушная перамога над туркамі. Я ведаю, што яны ішлі, менавіта польскае войска, ішлі змагацца з туркамі, і ў іх былі сцягі, харухві, штосьці накшталт такога. Там не было выявы Марыі, але было напісана ёсць святое імя. І калі яны перамаглі, то кароль Ян звярнуўся да папы рымскага, і ён так зрабіў як свята для ўсяго касцёла. Ну, напісаў, што мы перамаглі ўзе, і імя нам дапамагло, і так далей. Папа рымскі ўжо такі, ну, добра, будзе свята. Да, безумоўна. І то бок менавіта адсюль мы маем з гэтай... Паўсюдна каталіцкае свята, безумоўна, з таго гістарычнага моманту. 12 верасня. Так. Ну, тое, што тут адбудзецца 12 верасня, што будзе адпуст, вы ўжо распавялі нам. А ці можна яшчэ запытаць, а чым зажыве зараз катедра? Якія планы ў яе на новы навучальны год? Ну, безумоўна, тут пэўныя традыцыйныя ёсць моманты, да, гэта падрыхтоўка дзяцей да першай святой камуніі, але ў нас зараз з гэтага году, але гэта была практыка і мінулага года, арганізоўваецца такі новы праект, называецца «Зернятка». Гэта праект, то есть я яго курырую, і таксама яго курыруе парафіяльны карытас. Гэта прастора для сямей. Там разглядаюцца розныя пытанні адносна ўзаемаадносін у сям'і паміж мужам і жонкаю, паміж бацькамі і дзецьмі, бацькамі і падлеткамі. Таксама запрашаюцца не толькі нашы сем'і парафіяльныя, але сем'і з усяго Мінску. Калі хтось мае жаданне даязджаць, то, калі ласка, будзем усім рады. Таксама у нас будзе ізноў жа не паўтарацца, будзе гэты праект рэалізоўвацца, які быў у мінулым годзе менавіта біблійнае кола, таксама усіх жадаючых. Вы яго выкладчык, дарэчы. Да, запрашаюць
штосьці людзі кажуць цікавае, штосьці я ім распавяду цікава. Да? Гэта, безумоўна, гэта не ў сэнсе як нейкая лекцыя, гэта абмеркаванне. Да? Бо, магчыма, пэўна, ведаеце, такія навуковыя веды людзям не зусім цікава, а вось такі маральна-духоўны акцэнт, я думаю, ён кожнаму чалавеку будзе карысны. Такія праекты. Таксама у нас будзе арганізавацца душпастырства для моладзі, гэта ксёндз Андрэй Бурак, гэта, безумоўна, арганізуе. І для душпастырства, для, скажем так, школьнай моладзі, назовем так, не для студэнцкай моладзі, але школьнай моладзі, ксёндз Ян Кузюк будзе імі апекавацца. І таксама вось такі праект, які я вырашыў і па, скажем так, распараджэнню мітрапаліта Мінска-Магілёўскага Юзефа Станеўскага адкрыць у нашай Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі курсы лектарскай паслугі ўсіх хлапцоў з нашай архідыяцэзіі. Запрашаю на іх. У хуткім часе адбудзецца адпаведная інфармацыя на сайтах Католік Бай, Католік Мінск, на нашым прафільным сайце. Усіх хлапцоў запрашаю, хто скончыў 9 класаў. А чаму толькі хлапцоў? І што гэта за лектары будуць? Ну, лектары... Патлумачце, бо гэта вельмі цікава. Вось, да. Лектары – гэта асобы, якія будуць чытаць Слова Божае ў касцёле каталіцкім. Да, безумоўна, яго можа чытаць любы вернік, але вось лектары у каталіцкім такім праўным вымярэнні гэтага слова гэта ўжо паслуга, і чалавек, які бярэ на сябе абавязкі чытаць Божае Слова, скажем так, рабіць гэта прафесіянальна, над ім дыяцэзіяльны біскуп моліцца спецыяльнай малітвай. Ён атрымае альбу, крыж, цынгулям, сімвалы лектарскай годнасці, і ўжо калі трэба чытаць Божае права, прошу прабачэння, Божыя тэксты, святыя тэксты, святар ужо не павінен шукаць. Вось лектар, гэта яго прафесійны абавязак, амбона, месца, з якога ён будзе чытаць. Будуць адбывацца у нас пэўныя заняткі, як гэта чытаць, правільна чытаць, бо, ведаеце, можна прачытаць так, што ты зразумееш, а людзі не зразумеюць. Пэўныя заняткі будуць па літургіі, бо святая імша – гэта цэнтр нашага духоўнага жыцця, цэнтр нашага духоўнага развіцця, па маральнай навукі касцёла. І вось, каб чалавек, які пройдзе гэтыя курсы, разумеў важнасць сваёй лектарскай паслугі. Ну, гэта сапраўды вельмі цікава. І вельмі, як пра гэта больш ніколі так не чула. Толькі вось у вас. Усё гэта можна будзе знайсці на сайце. Католік Бай, Католік Мінск, у хуткім часе адбудзецца інфармацыя, з'явіцца. То бок можна будзе пасачыць і прыйсці. Пазваніць, патэлефанаваць. Хлапцы, хто скончыў 9 класаў, запрашаю. Айцец Александр, а вось ведаеце, ходзіць такі жарт па ўсіх менскіх парафіях, што калі твой святар ужо ў канфесіянале цябе пазнае, і неяк вельмі сорамна яму зноў ж такі прызнавацца, што я ад месяца да месяца, там ад споведзі да споведзі, ніяк не выпраўляюся. Пайду-ка я ў Менскую катедру, там мяне не пазнаюць. Будзе ўжо не так сорамна спавядацца. Да, на працягу дня з панядзелка па пятніцу у нас трывае споведь з 10 до 13 і з 14 до 17:00. Спавядаюць мы, святары, і таксама мы запрашаем святароў з іншых парафій. Вось у нас спавядаюць кармеліты, капуцыны, мар'яне, каго палатынцы. Калі кагосьці забыў, то прабачце, не спецыяльна. То бок можна заўжды прыйсці. Да, безумоўна, калі ласка. І гэта нон-стоп такі, да? Да, а ўжо субота і нядзеля гэта ўжо перад святымі імшамі. У нядзелю, безумоўна, і пасля. Ну, такое насычанае жыццё ў катедры. Да, безумоўна. І шмат такіх планаў навучальных, на гэты новы навучальны год. Усё гэта адбываецца дзякуючы прабушчу ксяндзу Дзмітрыю Пухальскаму, пад яго духоўнай апекаю. Сапраўды так. І вось Радыё Марыя хоча яму падзякаваць за тое, што ён заўжды нас так прытуляе, выдзяляе асобнага святара, і мы рыхтуем новую праграму для Радыё Марыя. Гэта вельмі прыемна. І ад імя сябе ўласна, нашай здумачнай групы і Радыё Марыя я хачу павіншаваць вас са святарствам. Гэта было ў маі месяцы. Дакладна мы гэта вызначылі. Вы ўжо не ксёндз-дыякан, вы ўжо проста ксёндз. Ведаеце, я не ведаю, як гэта будзе далей у вашым жыцці складвацца ўсё, бо жыццё гэта ж не нейкая забаўляльная прагулка, бывае усялякая. Але вось пажадае такое, няхай вось святарства, яно упрыгожыць вашае жыццё. Каб сапраўды гэта было прыгожа. І вы заўжды з задавальненнем успаміналі 10 мая, калі прымалі
Рождества, правильно? Дякую вялікі. 10-го. Да. Кожны святар, прошу прабачэння, кожны сакрамент гэта багацце не толькі чалавека, які гэта прымае, гэта багацце ўсяго касцёла. Чаму? Бо адзін святар вельмі сказаў прыгожае слова, да, што Езус Христос памёр дзеля сакраментаў, а касцёл існуе, каб гэты сакраменты справаць. Таму сакраменты гэта багацце касцёла і знакі вялікай бязмежнай Божай любові для нас усіх. Так, сапраўды. І яшчэ раз зноў ж такі вам падзякую, што вы згадзіліся прымаць гэтыя дары і вельмі шчодра з намі імі дзеліцеся. Радыё Марыя вельмі шчаслівая з вамі размаўляць. Вось сапраўды, тым больш, што гэта моя другая з вамі праграма, і я з задавальненнем яе раблю. Вось. Напэўна, усе такія пытанні, якія мы хацелі абмеркаваць, мы з вамі закранулі, так? Вось, і будзем ужо развітвацца. Таксама, да. Я вельмі хачу, каб вы ўжо як ксёндз штосьці такое нам пажадалі. Бо вельмі хутка мы будзем святкаваць найсвяцейшае імя Панны Марыі. Я, магчыма, скажу такое, як пажаданне невялічкую гамілю, калі дазволіце, да? Канешне. Калі мы разважаем у касцёле пра вобраз Панны Марыі, то я заўжды, не заўжды, магчыма, падчас гамілі ўзгадую, што паглядзіце, колькі было гадоў, калі да яе з'явіўся арханёл. 14, 15, 10, так, да? Якія планы былі ў гэтай звычайнай габрэйскай дзяўчыны? Муж, паслухмяны, безумоўна, гаспадарка, дзеці. Але паглядзіце, у яе жыццё прыходзіць Пан Бог, і, безумоўна, калі яна адказвае яму так, то яна пачынае ісці шляхам свайго паклікання. Як гэта пакліканне рэалізоўвалася? Да? Яно было вельмі складаным, цяжкім. Дзе яна нарадзіла Езуса Хрыста? У хляве. У хуткім часе павінна была ўцякаць у Егіпет. Да? Уявіце сабе, так гэта зараз мы можам паразмаўляць з чалавекам, дзякуючы вось гэтаму Google переводчику, перакладніку. Да? А там такога раней не было. У хуткім часе Ірод ужо хацеў яго забіць. Калі Езус Хрыстос пачынаў сваю публічную дзейнасць, многія яго не прымалі, хацелі забіць. А пасля крыжовая смерць яе сына і вось гэтая жудасная боль, якая пранізвае сэрца найсвяцейшай Панны Марыі, бязгрэшнай Панны. І вось гэта гаворыць нам, нагадвае пра тым, што Божыя планы ў нашым жыцці могуць быць небяспечныя, могуць быць вельмі небяспечныя, гэта праўда. Але яны з'яўляюцца самым лепшым планам на нашае жыццё дзеля нашага збаўлення. Таму, паважаныя браты і сёстры, хацеў бы вам пажадаць не баяцца. Не баяцца волі Божай, бо гэтая воля самая лепшая для нас. Амен. Амен. Дзякую вам вялікі. Усе нашы гледачы і слухачы, увагуле усе тыя, хто лучыцца з радыё Марыя. З наступаючым святам. Няхай гучыць імя Марыі. З Богом. Пахвалёны Езус Христос. Адкуль пайшло свята.